У нядзелю 29 кастрычніка шмат парафіян у Глыбокім сабралася на прыкасцельнай плошчы горада з нагоды прыезду высокага госця біскупа Олега Буткевіча. Ён часта бывае ў Глыбокім, але ў гэты дзень адбыўся першы афіцыйны візіт іерарха ў парафію Святой Троіцы. Але афіцыйны візіт – гэта такая кананічная норма, якая практыкуецца у касцёле, дзе біскуп прыязджае з візітам, каб яшчэ больш пазнаць дзейнасць парафіі ўнутры. У нядзелю за паўгадзіны да ўрачыстай святой імшы вернікі віталі госця на пляцы перад святыняй. Словы прывітання скіравала намеснік старшыні Глыбоцкага райвыканкама Тацяна Тарасевіч. Уваход біскупа і ўсіх вернікаў у касцёл суправаджала мелодыя «Мы хочам Бога, Дзева Маці», якую заіграў духавы аркестр Глыбоцкай школы мастацтваў пад кіраўніцтвам яго дырэктара Мікалая Лашкова. На некалькі хвілін перад алтаром біскуп Олег затрымаўся на ціхай малітве, а пасля іерарха прывіталі дзеці парафіі і старшыня парафіяльнай рады. Любоў Хрыста адна дарога, якою вы хочаце ісці. Няхай і вас Христос да Бога вядзе дарогаю у жыцці. У сваім прывітальным слове віцебскі ардынарый адзначыў, што ў парафіі Бог жыве і заклікаў усіх маліцца, каб сям'я Божая ў гэтай парафіі толькі павялічвалася. Па-першае, тое, што гэта адна з найбольш старэйшых, старажытных, можна так сказаць, парафій у гэтай дыяцэзіі, і таму гэта накладае пэўную адметнасць у гэтай парафіі, тая традыцыя, гісторыя гэтай парафіі, якая была вельмі багатай, былі больш трагічныя старонкі, больш радасныя, і таму гэта ўсё, я думаю, сёння складаецца на тую сітуацыю, якая існуе тут, каб вернікі адчувалі сябе сапраўды спадкаемцамі гэтай традыцыі, каб яе падтрымаць, развіць і паглыбіць. Гэта сёння вельмі важна. Я спадзяюся, што сёння ўсе магчымасці для гэтай парафіі на тое існуюць. У гэтым вялікая заслуга пробашча ксяндза Мікалая Ціхановіча, які ўжо 3-й год працуе ў Глыбокім. Людзі пачынаюць жыць такім стабільным жыццём парафіі і ў згодзе, у любові да этого я заўсёды прызываю, каб парафія функцыянавала як адна сям'я. Я маю такую мэту на момант майго служэння ў глыбоцкай парафіі, каб парафія імкнулася да такога адзінства, каб людзі адчувалі сям'ю, каб людзі адчувалі у касцёле, што гэта месца, в котором мы пакланяемся Богу, і месца, которое нас яднае ў веры. Каб яны цёпла сябе адчувалі, каб яны ў храме чулі эту Божую прысутнасць і таксама эту ўзаемную любоў, салідарнасць. Падчас імшы 65 кандыдатаў з парафіі прынялі сакрамент канфірмацыі. Перад тым, як удзяліць вернікам гэты сакрамент, біскуп звярнуўся з казаннем да сабраных. На пачатку сваёй гаміліі іерарх адзначыў, што мы жывём у складаны час. Хоць зараз вера адкрыта не пераследуецца, але сучасны свет не спрыяе яе вызнанню. Таму біскуп Олег і заклікаў кандыдатаў да бежмавання стаць у гэтым свеце сапраўднымі сведкамі веры, каб іншыя людзі маглі браць з іх прыклад. Затым адбыўся абрад удзялення сакраменту канфірмацыі або хрысціянскай сталасці, які прынялі не толькі маладыя людзі, але і вернікі больш сталага ўзросту. Я лічу, што наша праца са святарамі, з вікарнымі ідзе ў гэтым напрамку, і прынамсі я так адбіраю і бачу, што вынікі ёсць нашай супольнай працы пазітыўныя. Парафія, нават ксёндз біскуп заўважыў, парафія функцыяніруе такім здаровым чынам, здаровым духам хрысціянскім, традыцыйным, каталіцкім. Гэта для мяне вялікая радасць. Маладыя людзі, конечно, многія з Глыбокага выехалі, можа, не паспелі прыняць гэты сакрамент, але я бачу, што нават сярод гэтай групы канфірмаваных то былі таксама пажылыя людзі. І гэта кажа пра тое, што яшчэ ў парафіі ёсць патрэба сакраменту канфірмацыі, таму што людзі у свой час яшчэ не разумелі гэтай патрэбы. Мне здаецца, што некі працэнт парафіянаў дазрае таксама. Не толькі маладыя людзі, которые ўжо ў веку прымаюць гэты сакрамент, ідуць нармальным чынам, ініцыяцыі хрысціянскай, але людзі сталага ўзросту, яны адкрываюць эту патрэбу, бо калісьці гэта сакрамента яны не прынялі. На заканчэнні літургіі іерарх падзякаваў глыбоцкім парафіянам за дапамогу ў рамонце закрыстыі, адзначыўшы, што храм належыць не святару ці біскупу, а ўсёй парафіі. Таму гэта наш агульны дом, пра які мы мусім клапаціцца.
У сваю чаргу канфірмаваныя скіравалі словы падзякі за ўдзелены сакрамент біскупа Олегу і святарам, за падрыхтоўку, малітоўную падтрымку, словы навукі і сакрамент споведзі. Ну, гэта вельмі важны дзень у маім жыцці, таму што моя вера, яна ўзмацнілася, цяпер абмежаваны, я атрымаў другое імя, і я лічу, што гэта імя, гэты святы, каго я выбраў, ён будзе мяне ахоўваць на працягу ўсяго майго жыцця. Ну, это персонально для меня большое событие, то, что меня Дух Святый укрепил и со мной закрепил святого Яна, который меня оберегал и вел по жизни. Вялікі дзякуй, яшчэ крыкую ўсё літургічнае адзенне, якое будзе насіць біскуп, будзе паходзіць з глыбока. Шчыры дзякуй за гэта сапраўдыка, што мы падарунак. Дзякуй вялікі. Жыць паводле навукі Езуса Христа, тое, аб чым сёння было Евангелие, любоў, да, той прынцып, які мы розным спосабам можам зрэалізаваць. Вера, жыццё паводле Божага закону, гэта тое, што з'яўляецца выразам да Бога, заўважыць іншага чалавека, прабачэнне адносна іншага чалавека, гэта любоў у дачыненні да бліжняга. Ну і той, хто атрымаў сакрамент канфірмацыі, узмацавання, павінен адчуваць гэты абавязак паводле веры, якую мае, каб вось гэтыя прынцыпы ў сваім жыцці рэалізаваць і быць сведкамі Езуса Христа, тое, аб чым апостол Павел нагадвае, каб чалавек, які жыве паводле веры, дапамагаў іншым знайсці дарогу да Бога, прынамсі паставіць пытанне адносна свайго жыцця, ці не павінны змяніць яго на лепшае. Пробашч парафіі ксёндз Мікалай выказаўся пра вынікі візітацыі так. І у праграме у нас былі не толькі набажэнствы літургічныя, вось это вельмі цікавая рэч, аб тым, што біскуп наведваў таксама школу, сустрэўся з настаўнікамі, наведаў раённы шпіталь, з медычным персоналам таксама сустрэўся, адведваў хворых дзетак у дзіцячым аддзяленні мы былі. Таксама адметнай такой справай вось гэтага візіту ксяндза біскупа было тое, што мы таксама сустрэліся з уладамі мясцовымі свецкімі.